Сэрца Езуса, міласць гарача, мольбы пакорна нашы нясём. Хоць мы і вельмі грэшны, аднак жа шчыра Табе мы чэсць аддаём. Не выпускай жа Ты з ласкі нас, будзь паратункам у кожны час. Сэрца Езуса, найбольшы скарб наш, будзь міласэрны да грэшных нас. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Сёння ўспамінаем благаслаўлёных мучаніцаў з Навагрудку, благаслаўлёную Марыю Стэбо і паплечніц. Божай міласэрнасці даручаем усе нашы справы, нашы інтэнцыі, даручаем тыя інтэнцыі, якія былі прачытаныя, асаблівым чынам даручаем нашу бацькаўшчыну, наш народ і мітрапаліта Тадэвуша. Каб годна ўдзельнічаць у гэтай святой імшы, перапросім Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа, сіла пакорных, Ты цудоўна ўмацаваў у мучаніцтве благаслаўлёных Панну Марыю Стэбу і яе паплечніц, якія пралілі кроў за веру. Праз іх заступніцтва ўчыні, каб мы да самай смерці заставаліся вернымі Табе і Твайму Касцёлу. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Карынфянаў. Браты, няхай людзі лічаць нас слугамі Хрыста і распарадчыкамі таямніц Божых. А ў такім выпадку ад распарадчыкаў патрабуецца, каб кожны з іх аказаўся верным. Мне ж не істотна, як асудзіце мяне вы ці людскі суд. Я і сам сябе не суджу, бо ні ў чым сябе не дакараю, але гэта не апраўдвае мяне. Пан ёсць тым, хто судзіць мяне. Таму не судзіце заўчасна, пакуль не прыйдзе Пан. які асветліць схаванае ў цемры і выявіць намеры сэрца, і тады кожны атрымае ўзнагароду ад Бога. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Збаўленне справядлівых паходзіць ад Пана. Збаўленне справядлівых паходзіць ад Пана. Спадзявайся на Пана і чыні дабро, жыві на зямлі і захоўвай вернасць. Радуйся ў Пану, і Ён споўніць жаданні твайго сэрца. Збаўленне справядлівых паходзіць ад Пана. Даручы Пану шлях свой, спадзявайся на Яго, і Ён сам будзе дзейнічаць. Ён выведзе, як святло, тваю справядлівасць і праўду тваю, як поўдзень. Збаўленне справядлівых паходзіць ад Пана. Ухіляйся ад зла і чыні дабро, і будзеш жыць навекі. Бо Пан любіць правасуддзе і не пакідае сваіх верных. Яны навекі будуць захаваны, а патомства бязбожнікаў будзе знішчана. Збаўленне справядлівых паходзіць ад Пана. Збаўленне справядлівых паходзіць ад Пана. Ён цвярдыня іхняя ў час уціску. Пан ім дапаможа і ўратуе, Ён вызваліць іх ад грэшнікаў і збавіць, бо яны на Яго спадзяюцца. Збаўленне справядлівых паходзіць ад Пана. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Я святло свету, кажа Пан. Хто ідзе за мною, той будзе мець святло жыцця. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. У той час фарысеі і кніжнікі казалі Езусу: «Вучні Янавы часта посцяць і моляцца. Падобным чынам робяць і вучні фарысеяў, а твае ядуць і п'юць». Езус адказаў ім: «Ці можаце прымусіць гасцей вяселля посціць, пакуль жаніх застаецца з імі? Але прыйдуць дні, калі жаніх будзе забраны ад іх, тады і будуць посціць у тыя дні». І расказаў ім прыпавесць: «Ніхто не адрывае латкі ад новага адзення, каб прышыць да старога. Інакш і новае парвецца, і да старога не падыдзе ладка ад новага. Ніхто таксама не налівае новага віна ў старыя мяхі. Інакш новае віно мяхі парве, і само выцяча, і мяхі прападуць. Новае ж віно трэба наліваць у новыя мяхі, і ніхто, выпіўшы старога, не хоча новага, бо кажа: «Старое лепшае». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Так, гледзячы на сённяшні Евангеліум, то Езус Хрыстус кіруе гэта Слова Божае перадусім да моладзі. І поэтому, дорогая моладзь, без розницы, сколько мы маем гадоў, бо сённяшні Евангелие ўпрост гаворыць, каб мы заўсёды захоўвалі перадусім маладосць духа. Па-рознаму можа быць, і можа, часамі здаецца, што мы змучаныя жыццём, так ёсць. Можа, не хапае нам надзеі, як бы ўпрост паказана аб тым, што гаворыць Езус. Але прыйдуць дні, калі жаніх будзе забраны ад іх, тады і будуць посціць у тыя дні. Кожны з нас, напэўна, перажывае такі момант і ў сваім духоўным жыцці, калі здаецца, што ніхто не можа дапамагчы, што нічога не станецца. Але Езус быў забраны толькі на хвіліну. Езус Хрыстус папросту чакае, каб прыйсці і аднавіць наша сэрца. Чакае, каб мы адкрыліся, каб мы адчыніліся нанова і ўпусцілі Езуса Хрыста, каб далей дзейнічаў і каб нас аднаўляў. Сёння асаблівым чынам першая пятніца месяца, дзень, калі найбольш праяўляецца Божая міласэрнасць, калі мы прыступаем да споведзі. І гэта ёсць такі момант, калі мы атрымоўваем гэтую маладосць духа. Кожны дзень, калі не маем цяжкого граху, мы прыступаем да Эўхарыстыі, прынимаем Езуса ў святой камуніі. Гэта таксама маладосць прыходзіць у наше сэрца. І таксама, як Дух Святы, які аднаўляе ўсё навокал, так і мы, хай кожны з нас папросіць, каб аднавіў нас, наше сэрца, каб мы заўсёды былі маладыя духам і каб сапраўды гэтую маладосць і надзею мы маглі перадаваць кожнаму з нас. Пане Боже, Напоўненыя радасцю ад таго, што наш Пан ёсць з намі, узнясём праз яго пасрэдніцтвам супольныя малітвы да Бога Айца. Молімся за святы Касцёл, каб, захоўваючы вернасць традыцыі, ён пастаянна аднаўляўся ў духу Евангелія. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за біскупаў, асаблівым чынам за нашага арцыбіскупа Тадэуша, каб яны былі чуйнымі да патрэбаў сучаснага свету. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за сем'і, у якіх існуе сур'ёзны канфлікт пакаленняў, каб запанавала ў іх сапраўдная любоў і згода. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія знаходзяцца ў роспачы, каб яны звярнуліся да Бога і знайшлі радасць у сустрэчы з Ім. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якія мы даручаем Божай міласэрнасці, асаблівым чынам за нашу бацькаўшчыну і наш народ. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб гэтая сустрэча з Хрыстом падчас святой Імшы дапамагла нам узрастаць у веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, выслухай ласкава нашыя малітвы і навучы нас дзякаваць за Твае дары ў нашым жыцці. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Наш Пан хлеб нябесны між намі жыве, Ён цудны надзею і радасць дае. Пакой. Наш Пан, добры пастыр, прытулак слабым, дае літасціва ў сэрцы сваім, любоўю святою клапоціць нас боль і сум разганяе надзеі святло. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Пане наш Божа, прымі дары, якія мы прыносім Табе, на ўспамін благаслаўлёных мучаніц, і дапамажы нам, слугам Тваім, непахісна вызнаваць імя Тваё святое, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцам. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты ўзвялічваеш сябе ў хвале Тваіх святых, а ў іх мучаніцтве праяўляецца Твая дзівосная магутнасць. Ты ласкава спасылаеш ім палымяную веру, умацоўваеш іх мужнасць, даеш перамогу ў змаганні праз Хрыста Пана нашага. Таму неба і зямля спяваюць Табе новую песню хвалы, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. І Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, Ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Бязмерна Ты палюбіў нас, Ты хлеб памножыў на пустыні, Божа. Каб быў для люда непасільны мелі. Ты маннай стаў, анёламі галодным, для тых, што вечна быць з Табой хацелі. Пане добры, як хлеб, будзь праслаўлены паўсюдным Касцёлам, бо так бязмерна Ты палюбіў нас, бязмерна Ты палюбіў нас. Жніво настала, радуюцца людзі, саспела ніва, пахне свежым хлебам. Хай алтаром зямля ўся наша будзе, а хлеб камуняй тым, хто прагне неба. Пане добры, як хлеб, будзь праслаўлены паўсюдным Касцёлам, бо так бязмерна Ты палюбіў нас, бязмерна Ты палюбіў нас. Молімся. Божа наш Ойча, таямніца крыжа засяла у пераможнай смерці святых мучанікаў. Умацуй нас праз удзел у гэтай ахвяры, каб мы захоўвалі вернасць укрыжаванаму Хрысту і ў Касцёле служылі справе збаўлення ўсяго свету. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. О найсвяцейша, Гостыя, вядзі нас да нябесных брам, прыгожасць Сына свайго жыцця, успамін жыцця, дай сілу нам, адзіны ў Тройцы, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амэн. Езу міласэрны, даручаем Табе нас саміх, нашы сем'і, нашу бацькаўшчыну, наш народ, нашу парафію, усіх дабрадзеяў і ахвярадаўцаў нашай. Молімся аб справе будовы нашай святыні. Просім Цябе ў інтэнцыі абароны ўсіх людзей ад заразы, за ўсіх хворых, за лекараў, за памерлых. Усемагутны Божа, няхай споўніцца Твая святая воля. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы мне. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго. Спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Покрой вода, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. Покров вода, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. Покрой. Даруй вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Святая сястра Фаўстына, Маліся за нас. Благаслаўлёны ксёндз Міхал Сапоцька, Маліся за нас. святы Ян Павел II, Маліся за нас. святы Арханёле Міхале, Маліся за нас. Кірые элейсон, Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, Змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Сына Айца Спрадвечнага, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, ваўломнай Дзевы Маці, Духам Святым створанае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, са Словам Божым істотна з'яднанае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, бязмежнай велічы, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, святыня Бога, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, сядзіба Найвышэйшага, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, доме Божы і брама неба, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, палымеючае вогнішча міласці, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, справядлівасці і любові скарбніца, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, дабрыні, любові поўнае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, усіх цнотаў глыбіня бяздонная, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, усярэднай хвалы найдастойнейшае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, валадар з'яднання ўсіх сэрцаў, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, у якім усе скарбы мудрасці і ўмеласці, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, у якім уся паўната Боства, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, упадабанне Айца Нябеснага, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, з паўнаты якога мы ўсе атрымалі, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, прага адвечных вышыняў, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, цярплівай і вялікай міласэрнасці, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, шчодрае для ўсіх, хто да Цябе звяртаецца, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца жыцця і святасці, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, уміласціўленне за грахі нашы, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, напоўненае знявагамі, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, злачынствамі нашымі змучанае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, паслухмянае ажно да смерці, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, дзідай прабітае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца ўсялякага суцяшэння, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жыццё і ўваскрасенне наша, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, спакой і паяднанне наша, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жывая ахвяра за грахі нашы, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, збаўленне тых, хто на Цябе спадзяецца, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, надзея тых, хто ў Табе памірае, Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, радасць усіх святых, Змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Змілуйся над намі. Езу ціхі і пакорны сэрцам, Учыні сэрцы нашы да Твайго падобнымі. Молімся. Усемагутны вечны Божа, глянь на сэрца наймілейшага Сына Свайго, на хвалу і ахвяру, якую Ён складае Табе за нас грэшных. Змілуйся над тымі, хто просіць Тваёй міласэрнасці, і даруй яму ў імя Сына Свайго Езуса Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. О Езу наймілейшы Адкупіцель роду людскога, глянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Мы Твая ўласнасць і Табе належыць кожны. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца найсвяцейшаму сэрцу Твайму. каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу найласкавейшы, і прытулі ўсіх да святога Сэрца Свайго. Валадаром будзь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад Цябе, але і сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. Дапамажы, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будзь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адары Касцёл Твой бяспечнай свабодай, дай усім народам супакой і згоду, учыні, каб на ўсёй зямлі, ад краю да краю, адзін узносіўся голас. Хвала Божаму Сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне, Яму хвала і пашана на векі. Амэн. Таямніцу сакрамэнта Узваляем шчыра ўсе, траціць моц здароўе права, Божу миласць хвалім, што на розум не тлумачыць, святло веры прынясе, Богу вечнаму Тройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад Іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амэн. Слаўлю Пана.